Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Пятая нядзеля Вялікага посту. Як бачым, ужо знаку крыжа не бачна. На крыжах вісяць фіялетавыя палотны. Гэта асаблівы час, каб мы сапраўды ў нашым сэрцы паявілася туга па Богу, па пабожным жыцці, туга па крыжу, які з'яўляецца знакам любові і надзеі. Просім добрага Бога, каб даў нам сілы па-сапраўднаму перажыць гэтыя апошнія 2 тыдні Вялікага посту, каб мы знаходзілі час адзін для аднаго, але таксама для Пана Бога. Гэтую святую імшу ахвярую за памерлых Яніна, Станіслаў, Часлаў, просячы для іх радасці жыцця вечнага ў нябесным валадарстве. Перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Просім Цябе, Пане наш Божа, дапамажы нам жыць у той любові, якою палюбіў нас Твой Сын Езус Хрыстус, аддаўшы сябе за нас на смерць крыжовую, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан, які зрабіў шлях у моры і сцежкі ў магутных водах, які вывеў калясніцы і коні і магутнае войска. Усе разам палеглі, не ўстануць больш. Зальмулі іх і пагасілі, як ноч. Не ўспамінайце былога і не разважайце пра мінулае. Вось я ўчыню новае, і цяпер з'явіцца яно. Ці ж не ведаеце пра гэта? Я зраблю шлях у стэпе і рэкі і пустыні. Уславяць мяне дзікія звяры, шакалы і страусы. Бо я дам у стэпе ваду, у пустыні рэкі, каб напаіць мой выбраны народ. Гэты народ я стварыў для сябе. Ён будзе абвяшчаць маю хвалу. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Вялікія рэчы чыніў Пан для нас. Вусны нашы тады былі поўныя смеху, а язык спяваў з радасці. Вялікія рэчы чыніў Пан для нас. Тады гаварылі між народамі: «Вялікія рэчы ўчыніў Пан для іх». Вялікія рэчы ўчыніў Пан для нас, і мы ўзрадаваліся. Вялікія рэчы чыніў Пан для нас. Змяні наш лёс, о Пане, як патокі на поўдзень. Хто ў слязах сеяў, будзе з радасцю жаць. Вялікія рэчы чыніў Пан для нас. Хто ідзе і плача, несучы насенне, каб сеяць, вернецца з радасцю, несучы снапы свае. Вялікія рэчы чыніў Пан для нас. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Філіпян. Браты, я ўсё лічу стратаю дзеля перавагі пазнання Хрыста Езуса, майго Пана. Дзеля Яго я ўсё страціў і лічу смеццем, каб набыць Хрыста і апынуцца ў Ім не са сваёй справядлівасцю, якая паходзіць з закону, але з тою, якая паходзіць з веры ў Хрыста, са справядлівасцю ад Бога, заснаванай на веры, каб пазнаць Яго і моц Ягонага ўваскрасення, і саўдзельнічаць у цярпеннях Яго, прыпадабняючыся да Ягонай смерці, каб нейкім чынам дасягнуць уваскрашэння з мёртвых. Не той, каб я ўжо атрымаў гэта і ўжо стаў дасканалым, але я імкнуся атрымаць тое, дзеля чаго мяне здабыў Хрыстос Езус. Браты, я не лічу, што ўжо атрымаў гэта, але толькі забываю тое, што за мною, і сягаю да таго, што наперадзе. Паводле мэты імкнуся да высокага паклікання Божага у Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Цяпер кажа Пан: звярніцеся да мяне ўсім сваім сэрцам, бо я ласкавы і міласэрны. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус пайшоў на Аліўную гару, а раніцай зноў з'явіўся ў святыні. І ўсе людзі ішлі да яго, а ён сеў і вучыў іх. Прывялі тады кніжнікі і фарысеі да яго жанчыну, якую злавілі на чужалостве. Паставілі яе пасярэдзіне і сказалі яму: «Настаўнік, гэтую жанчыну злавілі на чужалостве, а Майсей наказаў нам у законе каменаваць такіх. А ты што скажаш?» Яны казалі гэта, бо выпрабоўвалі яго, Каб мець у чым абвінаваціць яго. Але Езус, схіліўшыся, пісаў пальцам па зямлі. Калі ж пыталіся ў яго далей, ён выпрастаўся і сказаў ім: «Хто з вас без граху, няхай першы кіне ў яе камень». І зноў, схіліўшыся, пісаў па зямлі. Яны ж, калі пачулі гэта, выйшлі адзін за адным, пачынаючы са старэйшых. Застаўся адзін Езус і жанчына, якая стаяла пасярэдзіне. Езус выпрастаўся і сказаў ёй: «Жанчына, дзе яны? Ніхто не асудзіў цябе?» Яна адказала: «Ніхто, Пане». Езус сказаў ёй: «І я не асуджаю цябе, ідзі і адгэтуль больш не грашы». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дарагія браты і сёстры, сёння пачуем фрагмент, калі да Езуса прыводзяць грэшніцу. І, чытаючы гэты фрагмент, прыпомнілася такая сітуацыя, што даўно-даўно яна была, як памятаю цяпер, быў закрысты, яшчэ ксяндзом тады не быў, яшчэ клерыкам на першых гадах. І была такая сітуацыя. Адкрыліся дзверы ў закрыстыю, і ўвайшлі людзі. Ну, і адна жанчынка такая смелая: «Ксёндз, радасць у мяне, вось наконец-то да вас грэшнікаў прывяла. Павыганяйце з іх дэманаў, а то тады». Ксёндз бедны, я таксама выпрастаўся. Але падзівіў тады мудрасць гэтага святара, які сказаў: «А мае ж вы роднікі, я ж такі самы грэшнік, як і вы, хадземце, прывітаюся з вамі». Сапраўды, тады прагучала вялікая мудрасць. Бо так, можам сапраўды адзін да аднаго адносіцца як ёсць, ведаем нашы слабасці, але Пан Бог ніколі нічога не чыніць на сілу. Чалавечае сэрца перадусім павінна адчыніцца. Сапраўды павінен зразумець сваю грэшнасць, бо гэта адзін з самых найважнейшых варункаў, каб сапраўды добра і паспавядацца, і добра пакаяцца, і падумаць над сваім жыццем. Сёння мы чуем у фрагменце менавіта такія абставіны, як бы Слова Божае хоча нас запрасіць, каб мы апынуліся і перажылі гэтую сітуацыю, каб мы апынуліся на гэтым месцы, дзе стаіць гэтая жанчына, якую абвінавачваюць, дзе ёсць вялікі натоўп людзей, які трымае ў руках камяні, які крычыць, абвінавачваючы, і таксама каб убачыць Хрыста, які таксама ёсць у гэтай сітуацыі. Прыглядзімся да кожнай постаці. Перадусім маем гэтую грэшніцу. Што ад яе хацець? Чалавек, напэўна, пакрыўджаны лёсам, які шукае сапраўды супакою, але не знаходзіць, дык яшчэ ловяць на граху, прыводзяць. Тут нічога больш не дадаць, бо сапраўды чакае яе толькі смерць. Для чалавека ўжо ўсё, канец. І яшчэ тут адбываецца сварка за яе, адбываюцца размовы. Так, праўда, што яна зграшыла. Але потым мы ўбачым, што гэта не канец. Яшчэ ёсць надзея. Мае таксама гэты натоўп. І тут напісана, што гэта не звычайны натоўп, а менавіта гэты натоўп прыводзяць кніжнікі і фарысеі. Яны спецыяльна ловяць гэтую жанчыну, каб толькі прыйсці і каб падставіць Хрыста, каб знайсці штосьці супраць яго. І сапраўды, можна толькі падзіўляць, насколькі чалавек можа быць зацвярдзелы ў сваім сэрцы. Сёння паглядзім на пагоду, так сёння марозліва, марозік такі, сапраўды, можам параўнаць і на сэрца чалавека, якое халоднае, якога не ўзрушваюць людская бяда, якога не ўзрушваюць, што чалавек можа загінуць, што штосьці станецца, ім усё роўна, бо для іх найважнейшае тое, да чаго яны дзесьці так імкнуцца. Іхняе меркаванне найважнейшае, і найважнейшае, каб усё адбылася так, як яны думаюць. Так, трымаюць таксама камяні. Шмат злосці, і гэтую злосць хочуць таксама паказаць у, можна так сказаць, уже ва ўчынку. Але добра, што там яшчэ ёсць Хрыстус. Добра, што яшчэ сядзіць там Пан Бог. Добра, што Ён нават у такую хвіліну, вельмі цяжкую, вельмі сумную, але там ёсць. Што адрознівае яго ад усіх тых людзей, якія там сабраліся? Тое адрознівае, што Езус любіць. Любіць міласэрнай любоўю усіх. Любіць і гэты натоўп, хоць яны і злыя, хоць яны і поўныя гневу, але ўсё роўна любіць іх і хоча, каб яны зразумелі. Любіць таксама і гэтую жанчыну. Для яе таксама хоча добра. Не хоча, каб яна загінула, хоча даць ёй шанс. І сапраўды, толькі Бог у сваёй мудрасці можа развязаць гэтую сітуацыю. Бо для кожнага з нас у такіх простых словах дае вялікую навуку. Хто з вас без граху, няхай першы кіне у яе камень. І сапраўды, гэтыя словы вучаць нас вялікай пакоры. Перадусім вучаць нас, што мы таксама, як грэшнікі, што мы можам сказаць? Нам хоць бы за сваё, усё, што мы зрабілі, яксьці пакаяцца, каб добры Бог прабачыў, каб потым не папасць на адвечны суд. Сапраўды, гэтая хвіліна вучыць пакоры. Не раз таксама, як я чую, ну, такія страхі пэўны, заўсёды людзей так дзесьці стараюся падтрымаць. Бо сапраўды, я як ксёндз, я тоже баюся да споведзі хадзіць. Шчыра вам кажу, бо за кожным разам сапраўды цяжка і прызнацца, цяжка і сказаць грэх, але не трэба баяцца. Лепей хвіліну дзесьці можа сябе пераканаць, але жыць потым у свабодзе, як сапраўднае дзіцё Божае. Нават сёння так паглядзеў, выдаецца, гэтыя людзі дзержаць толькі камяні. Камень гэта можа быць вобразам самых цяжкіх грахоў, якія, можа, і часамі укрытыя, як наш гнеў такі укрыты, злосць, якая ёсць, таксама наш эгоізм, пыха, наша таксама такая, можна сказаць, высакароднасць, думаем, што мы найлепшыя, самыя найлепшыя узоры і параўноўваем таксама да сябе. Гэта і асуджэнне, якое мы можам дзесьці кіраваць да другіх. Гэта і зайздрасць, і так далей, і так далей. Але таксама, калі чалавек возьме камень у рукі, хоча не хоча, потым астанецца таксама якісьці пясок на руках. Таксама, сколько яшчэ гэтых такіх штодзённых малых недасканаласцяў, з якіх мы сёння і павінны пакаяцца. Сёння Езус скажа наконец жанчыне: «І я не асуджаю цябе. Ідзі і адгэтуль больш не грашы». І сёння Езус хоча нам гэта таксама сказаць. Вы сталі кожны сведкам маёй любові, поэтому любіце таксама і не грашыце, каб ваше жыццё станавілася лепшым, але таксама свет. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які праз святы хрост адрадзіў нас і паклікаў да вечнага жыцця, узнясём нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у Богу яны чэрпалі сілы і заўсёды адстойвалі справядлівасць і праўду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія адышлі ад Касцёла, каб яны не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы свету, каб на шляху да лепшай будучыні яны кіраваліся святлом Божай праўды, запісанай у Евангеллі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія ў бліжэйшы час прымуць сакрамент хросту, каб на працягу ўсяго жыцця яны заставаліся верныя Хрысту і Касцёлу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны вытрывалі ў еднасці, да якой паклікаў іх Езус Хрыстус. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Даручаем міласэрнаму Богу нашых блізкіх памерлых, асаблівым чынам Яніну, Станіслава, Часлава. Просім для іх радасці неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі Слова Божае і трывалі ў малітве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты даў нам жыццё і няспынна спасылаеш нам Твае ласкі. Учыні, просім, каб мы з удзячнасцю прымалі Твае дары і дзяліліся імі з бліжнімі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Не трэба больш казаць, ты адпачні ў ім, адчуй бяспеку. Не трэба больш казаць, ты адпачні ў ім, адчуй бяспеку. Бог цябе любіць, Бог цябе кахае. Бог цябе любіць, Бог цябе кахае. Не трэба больш казаць, ты адпачні ў ім, адчуй бяспеку. Не трэба больш казаць, ты адпачні ў ім, адчуй бяспеку. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Выслухай нас, Усемагутны Божа, і сілаю гэтай ахвяры ачысці Тваіх верных, якіх прывёў да пазнання хрысціянскай веры, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашыя сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсна і моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам І Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Божа, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Хрыста. Цяжкая вашу малітву трымае цэлы свет. Ціхай малітве чутныя словы благаслаўля. Божа святы, памажы нам, толькі прыйшлі Госпадзе, я люблю Цябе, бо бязмерна Цябе люблю і залюблю, як рябину душу пакладу, за любоў жыццё аддаю, бо люблю. Шчэра кропля крыві, яшчэ не і ўсё, што трымае цябе на зямлі, крыжы Ніхто не памрэ ніколі, нават цяпер ты жыві. Я чую стук сэрца твайго падчас эстраду маёй любві. Памолімся. Просім Цябе, усемагутны Божа, каб мы заўсёды былі жывымі членамі Хрыста, цела і кроў якога прымаем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Аб'явы душпастырскія. Наступная нядзеля, 13 красавіка, пальмовая нядзеля, мукі Пана. Расклад святых імшаў з асвячэннем вербачак. У суботу, 12 красавіка, ў 19 для тых, хто не можа быць у нядзелю. Нядзеля, 13 красавіка, 9, 10:30, 12, 15 і 19. Пасля святой імшы ў 12 гадзін для дзяцей пройдзе конкурс вербачак. Все поняли? Берем самые найдаўжэйшыя зубцы, якія ёсць, кветак сколько надо. Да нават недавно мне выслали фотографию, як я на конкурс. Вот четырехметровая здесь была пальма, поэтому стараемся, как в костюм не улезла, поэтому, как было прыгожа, сапраўды чакаем на вашу творчасць. Кожную пятніцу Вялікага посту вельмі сардэчна запрашаем, асабліва дзяцей і моладзь, на святую імшу ў 19, а пасля на набажэнства крыжовага шляху. На гэтым тыдні крыжовы шлях павядзе моладзь. Кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 спяваем песні жальбы. Звяртаемся з вялікай просьбай запісваць хворых, каб таксама яны поўна і годна маглі перажыць велікодныя святы. Таксама просім вас не адкладваць споведзь на апошнюю хвіліну. Калі б хто хацеў, пасля імшы буду спавядаць. У суботу, 12 красавіка, ў 12 гадзін запрашаю на суботнік. Будзем прыбіраць нашу святыню на гэтыя святы. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраменце кожны дзень ад 14 до 19 гадзін. Таксама, як бачым, сястры Анны няма, трошку дзяцей няма. Яны цяпер пасля хіба імшы будуць удзельнічаць у конкурсе біблійным. У аўторак першая група тур прайшоў парафіяльны, цяпер дэканальны. Молімся, каб прайшлі дальше на рэспубліку. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тых, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзін дзяцей. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва нашай святыні і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Ласкавы Божа, благаславі свой народ, які чакае Тваёй міласэрнасці, і шчодра адары яго ўсім, чаго ён натхнёны Табою прагне, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Пане Езу Хрысце, Божы Сын, змілуйся над намі. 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 Няхай будзе пахвалёны Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста.